Парад парасонаў стаў яшчэ адным падарункам для Магілёва ў міжнародны дзень абароны дзяцей. Такое яркае і рознакаляровае шэсце горад убачыў упершыню. Калону па пешаходнай Ленінскай суправаджала і наша здымачная група. Удзельнікі парада спачатку выканалі некалькі зладжаных па. Танец пад сотнямі парасонаў, карціна відовішчная і яркая. Крэатыўная ідэя парад парасонаў – прыдумка членаў маладзёжнага парламенту, які дзейнічае пры гарадскім савеце дэпутатаў. Парад стартаваў ад 3-й гімназіі. Тут юныя парламентарыі – адны з самых актыўных у Магілёве. Подумали, вот как же отразить вот это, что мы защищаем детей. Подумали, что это, наверное, зонтики. Зонтики защищают от дождя. Так и наша страна должна защищать детей. И нам очень хочется, чтобы наши дети были всегда защищены. И мы делаем все для этого. Парасон выратоўвае ад сонца і дажджу, але 1 чэрвеня ён нібыта сімвал, мабілізуе грамадства на абарону дзяцей ад самых розных пагроз. А яшчэ парасон проста ўздымае настрой. Очень хорошее настроение, потому что очень яркая погода. Сегодня солнце светит, очень жарко. Пускай город светится яркими красками, и пускай все будет хорошо. У тебя, наверное, самый яркий зонтик на празднике. Ну, мне тоже так кажется. Это мой любимый цвет, и как бы сил. Сімул добра, радості, света. До такого прыгожага свята далучыліся усе школы горада без выключэння. Тут як мінімум па 5 прадстаўнікоў ад кожнай. Вось з якой школы ты? З 31-й. А ты з якой? 27-й. Свята атрымалася сапраўды цудоўнае. Гэта вялікая калонна і вельмі рознакаляровая. З парасонамі ў руках тут больш за 300 вучняў. Парад парасонаў яшчэ і прыгожы старт летніх канікулаў. Гэтыя дзеці свой адпачынак пачалі з добрым настроем і яркімі ўспамінамі. Алеся Рыбалка, Надзея Мяшкевіч, Александр Артемьеў, навіны рэгіён.